Супакой добра сябры, 10 красавіка, серада. І сёння, апроч такіх кулінарна важных святаў, як дзень грэчневай крупы і дзень банана, у нас сёння свята дзень брата і сястры. Awkward sibling hug. Pat, pat. І на прасторах інтэрнэта я вычытаў такую мудрасць. Самы вялікі падарунак, які калі-небудзь дарылі вам бацькі, это вашыя браты і сёстры. Зразумела, што ў жыцці бывае так, што браты ці сёстры, людзі блізкія, бывае так, што яны не заўсёды блізкія па духу, таксама братоў і сясцёр не выбіраюць, выбіраем мы сяброў. Але як бы то ні было, гэта людзі, которые табе не чужыя, і ў цяжкіх сітуацыях браты і сёстры могуць аказацца вялікай падтрымкай і нават лепшымі сябрамі. Таму цаніце сваіх братоў і сясцёр, не варта, можа, пазваніць, напісаць да іх, неяк даць пра сябе ўзгадаць. Таму што гэта сапраўды вялікая вартасць, большая вартасці, чым людзі вакол нас і блізкія людзі, мы мець ніколі не будзем. Лепшага падарунка не знайсці. It's true. Няхай благаславіць нас Бог Всемагутны, Отец і Сын і Дух Святы.